Вітаю спадарства, з вами я, Валер Руселік, і гэта праграма «Размова на Белсаце». Ну што ж, сітуацыя з мігрантамі у Беларусі з кожным днём робіцца ўсё больш напружаная, гарачая. Не толькі, уласна, на мяжы з Польшчаю, ўсё гарачэйшыя спрэчкі робяцца паміж беларусамі, уласна, вакол таго, як трэба ўспрымаць саміх мігрантаў і як ставіцца да іх. Ну вось адныя кажуць пра чалавечую спагаду да тых, хто стаўся своеасаблівай зброяй у гібриднай вайне Лукашэнкі і Пуціна супраць Еўропы. Іншыя звяртаюць увагу на тое, што, маўляў, мігранты, асабліва апошнія іх хвалі, цудоўна ведалі, куды едуць і што гэта іх свядомы выбар гуляць на баку двух дыктатараў. Дзе праўда і дзе, уласна, нашая з вами чалавечнасць? Давайте пагаворым пра гэта разам з маёй сённяшняю госцю, праваабаронцаю з каманды ліквідаванага лукашыстамі праваабарончага цэнтру Human Константа Настай Лойкай. Наста, вітаю цябе. Да, прывітанне. Наста, ну я адразу для нашых гледачоў скажу, што не выпадкова менавіта з табой размаўляем, таму што цэнтр Human Константа якраз апошнія гады найперш займаўся праблемай мігрантаў з Каўказу, Сярэдняй Азіі, у прыватнасці чачэнскімі уцекачамі, якія прыязджалі ў Берасці, калі ратаваліся ад кадыраўцаў і намагаліся трапіць у Польшу. І вось першае, я хацеў у цябе ўдакладніць, наколькі гэтыя сітуацыі маюць падабенства і якія ёсць асноўныя адрозненні, на твою думку, тае сітуацыі і таго крызісу, альбо гэтай сітуацыі, якая зараз разгортваецца на мяжы? Ну, падабенствы дастаткова розныя, ну, ёсць і падабенствы, ёсць і асаблівасці. Напэўна, падабенства і у тым, што і там людзі едуць транзітам праз Беларусь. І мы бы, напэўна, не займаліся чечэнскімі бежанцамі, калі б з 2016 года польскія ўлады проста перасталі бы выпускаць гэтых людзей, яны вымушаны былі заставацца ў Берасці, іх высылалі назад, і ў іх узнікала шмат праблем. Што адзін момант, іх там накапілася до 3000 чалавек, это тое, што, безумоўна, патрабавала увагі і рэакцыі. Зараз падобная сітуацыя тым, што гэта таксама транзітныя людзі, якія едуць далей, іх асноўная мэта гэта не Беларусь. І ў сувязі з гэтым для нас было доўга пытанне, што рабіць нам, таму што мы займаемся абаронай правоў чалавека, замежных грамадзян, асобы без грамадзянства, які знаходзяцца тут у Беларусі. Гэтыя людзі тут зусім часова, і было незразумела, наколькі наше уключэнне, у прынцыпе, патрэбнае, але відавочна было, што не хапае інфармацыі, важна было збіраць, і таму мы сталі з імі камунікаваць, і нейкая базавая інфармацыя пра тое, хто гэта людзі, адкуль яны едуць, там, прыклады гісторый, як адбываўся гэты шлях, у нас ёсць. То фактычна мы для сябе проста пацвердзілі вынікі тых журналісцкіх расследаванняў, якія ўжо былі, ну і паглядзелі некалькі канкрэтных гісторый і лёсаў гэтых людзей. І вось, дарэчы, пастаноўка пытання пра то, там, спрэчка, як на гэта трэба ставіцца зараз, я бачу хутчэй тое, што пытанне звязанае з міграцыяй ва ўсім свеце, гэта хутчэй пра пазіцыю. То бок ужо пра каштоўнасную пазіцыю. Ёсць людзі, якія спакойна ставяцца да любых людзей з любымі адрозненнямі, і тады яны рэагуюць такой мадэллю. Ёсць людзі, якія ставяцца з падазрэннем да любых асаблівых людзей. І прычым вось гэта другая пазіцыя, она такая вельмі блізкая умоўна да нейкай чалавечай прыроды, у тым сэнсе, што ў нас ёсць рэптилоідны мозг, які на ўсё незразумелае, новае, рэагуе з падазрэннем, часам з агрэсіяй, уключаюцца вось гэты там бей, замры, бяжы і розныя такія рэчы. Але мы ж асэнсаваныя людзі, і мы можам нейкім чынам рацыянальна абмяркоўваць, як усё ж такі да гэтых падзей ставіцца. І часта ў каментарах я бачу якраз, як вось гэтыя хутчэй эмацыйныя рэакцыі спрабуюць абгрунтоўваць нейкім чынам рацыянальна, і часам гэта гучыць, ну, дастаткова дзіўна. Там, напрыклад, выказванне пра тое, што там яны не падобныя на бежанцаў, ці што ў іх там нібыта нейкія дарагія курткі, альбо пра тое, што ў Іраку там сапраўды абіраюць людзі сваю ладу, яны нібыта могуць уплываць на сітуацыю, таму там не так страшна. То бок гэтыя выказванні хутчэй паказваюць, што людзі проста не вельмі станоўча адразу ставяцца да гэтых людзей і проста спрабуюць часам нейкія факты пад гэта ўзяць, альбо нават іх прыдумляюць. Сітуацыі прынцыпова розныя ў тым, што тады гэта не было арганізавана беларускімі ўладамі. Зараз праблема ў тым, што гэтыя людзі закладнікі, і яны фактычна зброю ў руках беларускіх уладаў,
і адпаведна у нас там менш механізму ўплыву. Мы не можам зараз прыехаць да гэтых людзей, апытаць іх, дапамагчы. У адрозненне ад бежанцаў з Чечні, якія ехалі транзітам, у нас да іх быў хаця б доступ. Ну і канешне, мы кажам пра зусім розны размах колькасны, да? Калі у Берасці было да 3000 чалавек, сама Берасці, в прынцыпе, дастаткова вялікі горад, таму в прынцыпе, ну так, на іх шмат звярталі ўвагі, але гэта было не крытычна. Зараз мы кажам пра дзесяткі тысяч людзей, якія больш заўважныя, і на іх значна большая колькасць людзей, в прынцыпе, рэагуе. Да, і рэагуе часта негатыўна, дастаткова ксенафобна, просто таму, што ў людзей у Беларусі няма дастаткова досведу камунікацыі з настолькі іншымі людзьмі, якія размаўляюць на незразумелай мове, у якіх можа быць іншая рэлігія, іншыя звычкі, зусім іншае стаўленне да шмат такіх рэчаў. І прасцей такіх людзей проста баяцца і казаць, чаму яны не падабаюцца. І, на жаль, сітуацыя ускладняецца тым, што нам паказваюць часам малюнак, чаму да гэтых людзей сапраўды там можа быць складана станоўча ставіцца, там, калі бачна, што яны там гвалтоўны нейкія дзеянні робяць і ламаюць заборы. Але калі капнуць далей і падумаць, чаму людзі менавіта гэта робяць, у якіх абставінах, хто ім гэта кажа, хто прывёз іх на эту мяжу, напэўна, можна разглядаць сітуацыю інакш. Але прасцей прыгадаць гэты малюнак. І з іншага боку, напрыклад, польскія медыа зараз больш паказваюць часта кадры там людзей з дзецьмі, напрыклад, да, і там можа быць зусім іншы малюнак. І тут вельмі важная роля вось адразу гэтых каштоўнасных стаўленняў людзей, з аднаго боку, і з іншага боку тое, што нам транслююць. Да, вельмі вялікая адказнасць на гэта і на медыа ляжыць, да, тое, якія факты яны паказваюць, тое, што яны распавядаюць. І, на жаль, вось перыяд з канца вясны мы вымушаны вельмі шмат камунікаваць з рэдакцыямі медыа, таму што вельмі часта пішацца некарэктна і лексічна, і па змесце, і спрыяецца ксенафобныя настроі менавіта праз тое, што адлюстроўваецца, тое, што транслюецца. І ў гэтым ёсць сапраўды вельмі шмат праблемаў, таму што, на мою думку, гэта сапраўдная гуманітарная катастрофа, якая зараз адбываецца, і выключна мы бачым палітычныя гульні, правы механізмы не працуюць ні з якога з бакоў, і гэта сапраўды вельмі сумна. Наста, вось ты казала пра прыроду чалавечую і таксама пра вось там ксенафобію. І ў пэўным сэнсе можна пра нас, пра беларусаў сказаць, што вось мы, ну, як яшчэ так больш далікатна кажуць, больш такія патрыархальныя, ну, альбо людзі, якім больш уласцівая ў масе сваёй гэтая ксенафобія, вось нейкія матывы, ноткі беларусам, таму што сапраўды мы не вельмі прызвычайныя да іншаземцаў, не такіх, як мы. Але ўсё-такі, калі мы параўноўваем сітуацыю з чачэнскімі уцекачамі і сёння, калі ў нас натура такая ксенафобная ў беларусаў, то па логіцы атрымліваецца і тады беларусы ксенафобна і дрэнна ставіліся да ўцекачоў, альбо ставіліся лепей, калі ёсць нейкая розніца, то чым яе можна патлумачыць? Ці сапраўды можна тады патлумачыць вось гэтым нагнятаннем, которое робіцца, которое паказваецца праз пэўныя медыі? Як ты думаеш? Ну, я бы не стала абагульняць і казаць, што там прям усе людзі Беларусі ксенафобныя. Канешне, людзі ў Беларусі вельмі розныя. Ёсць вельмі шмат людзей, якія разумеюць праблему, вельмі спачуваюць, вельмі хочуць штосьці зрабіць, дапамагчы гэтым людзям. Мы бачым, як адгукаюцца людзі да нас валантэрскай падтрымкай. Вось там сёння мы даведаліся пра тое, што можна перадаць рэчы праз гарадзенскі чырвоны крыж, і бачым, як людзі на інфармацыю пра гэта рэагуюць, там ужо збіраюць весці туды рэчы, нейкую ежу. То бок бачна, што ёсць дастатковая колькасць людзей, якая гатова падтрымліваць штосьці рабіць. Ёсць частка шмат людзей, якія гатовы толькі пісаць негатыўныя каментары ў інтэрнэце, і я спадзяюся, што это не дойдзе там да какіх-нибудь злачынстваў на глебе ненавісці, калі на іх прям пачнуць недзе нападаць і напрыгваць, вельмі спадзяюся, што да этого не дойдзе. Але калі мы былі ў Берасці, канешне, мы таксама назіралі вельмі розную рэакцыю. Ад пачатку, калі мы туды прыехалі ў пачатку верасня 2016 года, пра тое, як шмат хто нават з мясцовых актывісткаў асяродку асцярожна абмяркоўвалі. І той же час там былі людзі, гатовыя адразу ўключацца ў дапамогу і нам максімальна садзейнічалі. Тое ж самае мы бачылі проста на вуліцах горада. Там, калі мы апытвалі людзей у Берасці каля вакзала, мы бачылі, як хтосьці вельмі коса глядзіць, хтосьці там чапляецца да дзяцей, які проста побач бегаюць з чачэнскай знешнасці, толькі відавочна па гэтай прыкмеце. Але насамрэч былі людзі, якія і дапамагалі. Таму нельга казаць, што усе, але гэта сапраўды такая магчымасць актывізаваць гэтыя негатыўныя нашы пачуцці. І тут яшчэ праблема в гэтай актуальнай сітуацыі, тым, што ёсць у людзей у цэлым негатыўнае стаўленне, напрыклад, да большасці дзеянняў уладаў.
І гэта бачыцца як таксама частка дзеяння ўладаў, што вось гэтыя людзі на баку Лукашенка спрыяюць і дапамагаюць, хаця гэтыя людзі хутчэй за ўсё нават не ведаюць, хто прэзідэнт у Беларусі, якая сітуацыя ў Беларусі і чаму іх вырашылі сюды прывезці. І ў гэтым сапраўды прынцыповая розніца. Наста, яшчэ такі момант, калі ўлады выкарыстоўваюць уцекачоў у сваіх мэтах, то апошнім часам мы ведаем, што пачалі збіраць па такой разнарадцы у добраахвотна-прымусовым парадку па прадпрыемствах, навучальных установах дапамогу для уцекачоў, якую нібыта павінны вось там прадставіць там Беларускі саюз жанчын, там Качанова, яшчэ там вось усе гэтыя жанчыны з начосамі. І мы ведаем, што вельмі часта гэтая дапамога абмяжоўваецца толькі супольнымі фотаздымкамі, там прывезуць некалькі бутэлек вады і асабліва такой дапамогі і няма. І ўсё-такі вось да гэтых нават такіх крывых спробаў арганізаваць гэтую гуманітарную дапамогу уладнымі структурамі. Як ставіцца да яе вось да гэтых спробаў? Ну, зразумела, што это, калі это палітычныя гульні, то як складнік палітычных гульняў, гэта пэўны ідэалагічны падыход. Калі б мне сказалі пару гадоў таму, што я пры ўласных тэлеграм-каналах буду чытаць пасты ў падтрымку бежанцаў, які знаходзяцца на мяжы, я бы, канешне, нікому не паверыла. А сёння гэта рэальнасць. А сёння шмат негатыву ідзе з гэтых тэлеграм-каналаў і на тэлебачанні, і на ўсіх дзяржаўных медыя, у бок польскіх уладаў, як яны абыходзяцца з бежанцамі. Ну, канешне, змаўчваецца, што беларускі бок таксама шмат ужывае гвалту і не вельмі станоўча да іх ставіцца. І, в прынцыпе, іх там вымушаюць быць зараз у гэтым голадзе. Але наратыў ідзе вельмі моцны і вельмі сур'ёзны ідэалагічны. І, канешне, гэта будзе выкарыстоўвацца намінальна. Больш чым упэўнена, што большасць гэтых людзей, якія туды прыязджаюць, самі могуць быць дастаткова мігрантафобныя, таму што яны негатыўна выказваліся пра бежанцаў яшчэ паўгады таму, я думаю, можна знайсці якія-небудзь матэрыялы на гэтую тэму. А сёння яны могуць ужо прыязджаць да іх. Гэта ўсё выключна частка агульнай палітычнай гульні. Гэта відавочна наўрад ці можа быць шчыра, і наўрад ці яны гатовыя там дапамагаць. Мы стыкнуліся з той жа праблемай, калі мы зрабілі сёння пост інфармацыі пра тое, што як можна перадаць гуманітарную дапамогу людзям на мяжу, і напісалі, што гэта будзе адвозіць туды Чырвоны крыж. Нам в каментарах пачалі пісаць, што Чырвоны крыж, ён жа прыўладны, як можна з імі супрацоўнічаць, але яны сапраўды могуць адвесці туды дапамогу. І, напрыклад, для мяне гэта зараз самае важнае. І я хачу, каб ім казалі хоць дапамогу, каб нейкія рэчы ад мяне туды перадалі. І асабіста мне, напрыклад, не прынцыпова, праз каго гэта будзе рабіцца, або людзей хоць трошкі падтрымаць. Глобальна гэта не вырашае нічога, гэта не паляпшае сітуацыю іх. Гэта не дае рэйтынгу гэтым людзям, таму што ў палітычным сэнсе у іх толькі свая аўдыторыя, якая іх падтрымлівае, наўрад ці будзе праз гэта пашырацца, а магчыма, і будзе нават іх рэйтынг падаць сярод этой аўдыторыі. Таму гэта ўсё намінальныя гульні для тых, хто вышэй, і для таго, каб паказваць, якія кепскія там улады польскія, якія не пускаюць гэтых людзей. Я, ў прынцыпе, сур'ёзна да гэтага не стаўлюся, не звяртаю на гэту увагу, хутчэй разважаю, чым магу дапамагчы канкрэтна я, і што канкрэтна я магу зрабіць у гэтай сітуацыі. Наста, дзякую табе вялікі за сённяшнюю размову, а таксама за шматгадовую праваабарончую дзейнасць, якая сапраўды не мае межаў, распаўсюджваецца і на беларусаў, і на не беларусаў. Таксама дзякую вялікі. Гаспадарства хачу нагадаць, Наста Лойка, праваабаронца з ліквідаванага лукашыстамі праваабарончага цэнтру Human Constanta, была з намі. Ну, ад цябе я таксама хачу толькі адно дадаць. Вось, чуў такое меркаванне і, в прынцыпе, згодны з ім таксама, што, прынамсі, часткова гэты крызіс можа раздзімацца ўладамі і дзеля таго, каб адцягнуць нашу ўвагу ад праблемаў, якія нікуды не падзеліся. Гэта і палітвязні, гэта і рэпрэсіі, гэта і эканамічны крызіс, гэта і сітуацыя з ковідам страшэнная. Всё гэта па-ранейшаму засталося, а тут вельмі зручна. Вось, калі ласка, вам аб'ект для раздражнення, для ненавісці, і думайце толькі пра гэта. І я, гаспадарства, хацеў бы, каб вы таксама пра гэта сёння задумаліся. Ну і калі глядзіце нас праз YouTube, пакінулі свае меркаванні, што вы пра ўсё гэта думаеце. Дзякую вялікі вам. Я Валер Руселік, гэта Белсат. Застаемся разам. До новых сустрэч.